Заблокаваная одна з чыгуначных ветак з Беларусі да Смаленску. Замест цягнікоў па маршруце пусцілі аўтобусы. На дадатак беларуская чыгунка дасылае дапамогу ў Расіі. Усё гэта наступствы здарэння непадалёк нашай мяжы, дзе цягнік сутыкнуўся з цяжкавіком. Падрабязнасці ў Яна Федаровіча. Здарэнне на чыгунцы ў Смаленскай вобласці Расіі. Под локомотив взорвался. У ваколіцах станцыі Рыжыкава на перагоне Рудня-Галынкі цяжкавік выехаў на пераезд на чырвонае святло. Ён сутыкнуўся з грузавым цягніком, які перавозіў гаручыя матэрыялы. У выніку 18 вагонаў сышлі з рэек, 16 з іх загарэліся. Кіроўца цяжкавіка загінуў. В настоящее время пожар локализован на площади 400 квадратных метров. Произведено отцепление негорящих вагонов. Угроза распространения огня отсутствует. На месте работает более 100 человек, 34 единицы техники. На дадатак чыгуначнікі забяспечваюць кантроль за экалагічнай абстаноўкай, ды спрабуюць не дапусціць трапляння шкодных рэчываў у раку Альшанка, якая працякае побач з месцам здарэння. Вот это да. Аварія закранула і Беларусь. Перагон Рудня-Галынкі месціцца непадалёк мяжы з нашай Украінаю. Цяпер рух на ім заблакаваны. Адмененыя сённяшнія цягнікі са станцыі Завольша пад Лёзнам да Смаленску і ў зваротным кірунку. Замест іх курсуюць аўтобусы. Беларуская чыгунка скіравала дапамогу для ліквідацыі наступстваў аварыі. Для ліквідацыі наступстваў здарэння на просьбу ААТ РЖД ў Смаленскую вобласць скіраваныя пажарны, аварыйна-выратавальны і аднаўленчы цягнікі беларускай чыгункі. Рух цягнікоў на заблакаваным кірунку адновяць толькі пасля расчысткі завалаў і сканчэння рамонту чыгуначнага палатна. Зрэшты, квіткі на заўтрашні наўпроставы цягнік з Віцебску ў Смаленск на сайце беларускай чыгункі па-ранейшаму прадаюцца. Ян Федарович, Белсад. Расія плануе вывезці з беларускіх арсеналаў значную колькасць артылерыйскіх і ракетных боепрыпасаў. Як паведамляе тэлеграм-канал «Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі», у першыя 2 тыдні верасня ў бок Расіі пайшлі пад пагрузку ўжо не менш за 66 вагонаў. Афіцыйных каментароў з боку Мінабароны Беларусі ці Расіі няма. Адметна, што на пачатку тыдня чыгуначнікі наадварот паведамлялі, што Масква працягвае ўзброіваць Менск. З іхных назіранняў з пачатку верасня ў нашую краіну з Расіі паступілі буйныя партыі боепрыпасаў агульнаю вагою каля 1500 тоннаў. Другая АЭС у Беларусі зможа забяспечваць энергіяй акупаванай Расіяй рэгіёны Украіны. Пры гэта падчас сустрэчы з Пуціним заявіў Лукашенка. Пуцін у адказ запэўніў, фінансаванне праекту не праблема. Што вядома пра дамоўленасці па выніках сустрэчы, якая працягвалася амаль 5,5 гадзінаў, распавядзе Ірына Дарафійчук. Если будет принято решение, мы сразу начнем новый энергоблок или новую станцию ставить, если такая потребность нужна будет на западе России и в освобожденных регионах. Гэтак Лукашенко анансаваў другую беларускую АЭС, назваўшы пры гэтым вызваленымі рэгіёнамі акупаваныя Расіяй вобласці Украіны. Паводле Лукашэнкі, Росатом ужо распрацаваў варыянты далейшага пашырэння атомной энергетики Беларуси. Лукашенко, видимо, хочет просто использовать эту тему себе для выгоды, то есть вот что он построит атомную электростанцию и, соответственно, если для захваченных областей Украины, значит, это все должен финансировать Путин. То есть Путин будет финансировать, а Лукашенко что-то получит. Перед сустрэчай Лукашэнкі з Пуціным афіцыйныя медыі канкрэтыкі не давалі. Але сярод магчымых тэмаў абмеркавання называлі вынікі вучэнняў «Захад-2025». Сярод іншага, напярэдадні журналісты запыталі Лукашенку пра лёс ракетнага комплексу «Орешник». «Орешник» еще не доехал? Уже в пути. Все будет нормально. Размясціць балістычныя ракеты сярэдняй дальнасці «Орешник» на тэрыторыі Беларусі Лукашенко прапанаваў Пуціну летась у лістападзе. Сёлета ў жніўні паведамлялі, што месца для пазіцыяў ужо абранае. Сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем. Міністэрства абароны Беларусі на мінулым тыдні пра вынікі вучэнняў «Захад-2025» справаздачылася так, нібыта «Орешник» ужо ёсць у нашай краіне. В числе знаковых это такие мероприятия, как планирование и рассмотрение применения нестратегического ядерного оружия, оценка и развертывание
ракетного подвижного комплекса «Орешник». Аднак кадраў з падобнымі манеўрамі не паказалі. Замежныя ж спецслужбы заяўляюць, што на тэрыторыі Беларусі няма ні ядравай зброі, хоць размяшчаюцца яе носьбіты, ні ракетных комплексаў «Орешник». То есть это не столько оружие, сколько пиар. При этом никто вообще не знает, насколько этот орешник вообще реально может выполнять какие-то задачи и насколько он вообще может быть эффективен. Поэтому я думаю, что на самом деле он может здесь действовать и не самостоятельно, это может быть задание от Путина. То есть вот Путин любит использовать Лукашенко в качестве угола для Запада. Ці перадаў Лукашенко Путіну абяцаную напярэдадні, цытата, вестачку ад амерыканцаў на момант падрыхтоўкі сюжэту невядома. Ірына Дарафейчук, Белсат. Паразмаўляў Лукашенко і з журналістамі пра крамлёўскіх медыяў. Адказваючы на пытанне, ён перасцярог Уладзіміра Зеленскага ад удараў па Крамлю, прыгразіўшы адказам па банкавай. Але пры гэтым заявіў аб наяўнасці добрых прапановаў па мірнаму рэгуляванню вайны, перададзеных праз Дональда Трампа ў Вашынгтон. Да таго ж Лукашенко выказаў жаданне наўпрост паразмаўляць з Зеленскім. Польшча зноў заклікае сваіх грамадзянаў пакінуць Беларусь. Такую заяву выпусціла амбасада гэтай краіны ў Менску з нагоды адкрыцця мяжы. Дыпламаты раяць суайчыннікам неадкладна выехаць дадому даступнымі сродкамі, прыватнымі і камерцыйнымі. Паводле дыпламатычнай місіі у выпадку паўторнага закрыцця пераходаў і іншых непрадбачаных абставінаў эвакуацыя будзе ускладненая ці ўвогуле немагчымая. Раней польскі прэм'ер Дональд Туск заявіў, што ў выпадку абвастрэння сітуацыі на мяжы урад без ваганняў ізноў закрые пункты пропуску. Мінулым разам з заклікам пакінуць Беларусь польскія ўлады выступілі 5 верасня. Пасля затрымання ў Лепелі каталіцкага манаха Гжегажа Гавала. Праз 2 тыдні пасля аблакавання польска-беларускай мяжы грузавыя цягнікі з Кітаю зноў рушылі ў Еўропу. Але паводле кітайскага выдання Global Times бізнес ужо сур'ёзна задумаўся пра альтэрнатыўныя маршруты. За час закрыцця мяжы у Берасці ўзнік сапраўдны транспартавы калапс. Прадстаўнікі лагістычных кампаніяў папярэджваюць, на поўную разгрузку затораў спатрэбіцца яшчэ каля 10 дзён, калі працаваць бесперапынна. Перавознікі ж пачалі тэставаць іншыя шляхі праз Каспійскае мора або з выкарыстаннем партоў Санкт-Петербургу і краінаў Балтыі. Паралельна Кітай запусціў першую ў свеце арктычную лінію да Вялікай Брытаніі, але яна пасуе толькі для буйных партыяў. У Расіі памёр прапагандыст Тыгран Кеасаян. 9 месяцаў ён знаходзіўся ў коме пасля цяжкага інфаркту. З 2016 года Кеасаян вёў на НТВ сатырычнае шоу «Міжнародная піларама», якое насіла яскрава выражаны прапагандысцкі характар. Пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну апынуўся пад персанальнымі санкцыямі Еўразвяза, Вялікай Брытаніі, Канады і шэрагу іншых краінаў. Кеасаян быў мужам вядомай прапагандысткі Маргарыты Сіманьян. Вуліцу ў Менску назвалі ў гонар супрацоўніка КДБ, які загінуў падчас затрымання Андрэя Зельцера. Імя старэйшага лейтэнанта Дмітрия Федасюка будзе насіць адна з вуліцаў у жылым комплексе «Паўночны бераг». Такое рашэнне прыняў Менскі гарадскі савет дэпутатаў. Федасюк загінуў 28 верасня 2021 года. Паводле афіцыйнай версіі, ад кулі са стрэльбы Андрэя Зельцера. Ягоную кватэру КДБшнікі штурмавалі ў рамках, цытата, спецаперацыі па адпрацоўванні асобаў, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Згодна ж з расследаваннем Байпол, смяротнае раненне сілавіку насамрэч маглі нанесці ягоныя калегі. Гаспадар жытла таксама загінуў у выніку перастрэлкі. Ягоную жонку абвінавацілі ў саўдзеле ў забойстве і адправілі на прымусовае псіхіятрычнае лячэнне. Федасюка ж пасмяротна ўзнагародзілі ордэнам за асабістую мужнасць.